Дзень добры, шановнае панства! У эфіры праграма «Падарожжа дылетанта», створаная пры падтрымцы мабільнага аператара Велком. І сёння, шановныя, мы завітаем у вёску Белагруда. А знаходзіцца гэтая вёска ў Лідскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства літоўскае. Ну а сёння Рэспубліка Беларусь. Вось гэтая вёска, она знаходзіцца на ўзвышшы. І вось даўжыня гэтага ўзвышша 2 кіламетры, а шырыня ўзвышша паўкіламетра. І ўзвышша гэта складаецца з узгоркаў. Ну і калісьці даўно на гэтых узгорках тут лесу не было, а быў толькі белы пясок. Вось адсюль, кажуць, і пайшла назова Белагруда. Ну дык што, хадземце знаёміцца з гэтай вёскай. Наперад! Вёска Белагруда, пажана панства, яна ж знаходзіцца на беразе вось рэчкі Дзітва. І людзі тут пасяліліся вось у гэтым месцы у старажытнасці, ды яшчэ вельмі глыбокай. Вось сюды прыязджалі навукоўцы, капаліся тут каля рэчкі і раскапалі тут старажытную стаянку, пажана панства. І вось паглядзеўшы ўсе тыя знаходкі, якія яны выкапалі на гэтай стаянкі, навукоўцы сказалі, што тут людзі жылі яшчэ аж у каменным веку. Ось. Як тут паселішча звалася ў каменным веку, пажана панства, гэтага вам ніхто не скажа. Ну а вось пад сённяшняй назовай гэта паселішча вядома, а яшчэ ад 16 стагоддзя. Ну, правда, тады назвалася не Белагруда, а Белагруд. Ну і належаў Белагруд, гэта значыцца шляхцічам Вялікага княства літоўскага Завішам. Пад канец 16 стагоддзя падкаморы лідскі быў Ян Янавіч Завіша. Ян Янавіч Завіша, ён быў падкаморы лідскі, пасля, значыцца, ваявода Мсціслаўскі, ваявода Віцебскі, стараста Суражскі, і ў 1609 годзе Ян Янавіч Завіша вось тут, у Белагрудзе, значыцца, засноўвае каталіцкую парафію і будуе драўляны касцёл для ўхвалення Господа нашага Ісуса Хрыста. Ян Янавіч Завіша, збудаваўшы тут касцёл, надаў яму фундуш вось у выглядзе фальварка, вёскі, зямлі, падданых і 10 коп літоўскіх грошай ксяндзу, каб той праводзіў тут імшу 2 разы на тыдзень. Ну і ўсё было добра, пажана панства, але вось у 1654 годзе пачалася вайна з маскоўскай дзяржавай і маскоўскімі войскамі. Гэты касцёл у Белагрудзе быў знішчаны. Але вось у 1703 годзе, паважанае панства, уладар Дзітвы Шемятоўскай Уладзіслаў Шемят вось тут на старым месцы колішнім будуе новы драўляны касцёл. І той касцёл прастаяў тут аж з пачатку 18 стагоддзя да пачатку 20 стагоддзя. А на пачатку 20 стагоддзя сюды ў белагрудскую парафію прыбыў новы ксёндз Казімір Сталеўскі. І ён паглядзеў, што касцёл зусім спарахнелы драўляненькі, а пачаў збіраць ахвяраванні на будаўніцтва ў Белагрудзе новага ўжо мураванага касцёла. І вось на сабраныя ахвяраванні Казімір Сталеўскі ў 1902 годзе распачынае будаўніцтва новага ўжо цаглянага касцёла ў неараманскім стылі.
Ну і асвечаны гэты касцёл быў пад тытулам святога арханёла Міхаіла. І вось гэты касцёл, ён у даўжыню 49 метраў, шырыня яго 28 метраў, а у вышыню вось касцёл разам з крыжамі 76 метраў. У галоўным алтары белагрудскага касцёла знаходзіцца цудадзейны абраз Маці Божай Балеснай. І вось гэты абраз быў і ў папярэдніх драўляных касцёлах. Гэты абраз лічыцца цудадзейным. Ён быў намаляваны недзе ў 17 стагоддзі алеем і з'яўляецца копіяй выявы Багародзіцы 15 стагоддзя, што знаходзіцца ў Вастрабрамскай капліцы святой Тарэзы, што ў Вільні. І у беларускай паэтэсы Дануты Бичэль ёсць верш вось пра гэты цудадзейны абраз. Сцежкі простыя з Рыму праз вострую браму пойдзем на Белагруду да могілак мамы, дзе мінулага яснага шмат. Калыханку Мадоне вясковай капэляй прабабулі ў далёкіх каленах запелі, болем сэрцаў адчынены час. Да адзінай заступніцы ўсіх занядбаных вырай душаў збярэцца на зорках заспаных, усіх паклічуць і выберуць нас. Касцёл знаходзіцца на беразе рэчкі Дзітва, і вось ёсць мясцовая легенда, як гэты абраз патрапіў сюды. Расказваюць, што неяк хлопчык адсюль з вёскі Белагруда пас авечак каля рэчкі і бачыць па рэчцы плыве абраз і спыніўся проста каля яго. Вось хлопчык дастаў з вады гэты абраз Маці Божай, пабег у вёску, паказаў яго людзям. Людзі прыйшлі сюды і сказалі, што, відаць, тут месца святое, пазначанае Богам, і трэба тут будаваць касцёл. І вось таго часу тут стаіць касцёл, а ў касцёле знаходзіцца цудадзейны абраз Маці Божай Балеснай і здзяйсняе цуды. Боже, на свете мой ойче, Першы касцёл тут будавалі шляхцічы Завішы, і Завіша Белагруда належала аж да сярэдзіны 18 стагоддзя. Ну а там Барбара Завіша пабралася шлюбам з наваградскім ваяводам Мікалаем Фаўстынам Радзівілам, і гэта ўжо сталі ўладанні Радзівілу. Дык вось Радзівілы тут каля вёскі Белагруда, кажуць, капалі вапну. А тут было вялізнае радовішча вапны. І некаторыя кажуць, што гэта менавіта ад таго, што тут вапну капалі, вось ад белай вапны, і пайшла назова Белагруда, а не ад белага пяску. Вось гэта адна з галоўных вуліц Белагруды, па ёй вось вяскоўцы, са светлымі думкамі, прыбраны, ідуць да касцёлу. Так, вось і прыйшлі, здаецца. Гэта ж адпраўляючыся ў падарожжа, забыў вось папоўніць свой баланс. Зусім нуль заставаўся, як дзірка да баранка.
А ў гэтай вёсцы вось знайсці месца, каб пакласці грошы на тэлефон, не так і проста. Затое, я вам скажу, тут не даводзіцца шукаць 3G інтэрнэт ад Велком, які паўсюль. Вось ён і дапамог мне папоўніць баланс. Ну што, працягваем. Жонка Станіслава Радзівіла Караліна з роду Пацеяў, а ў сярэдзіне 18 стагоддзя пры касцёле заснавала тут шпіталь і надала яму фундуш. Ну і тут пры касцёле, вось у шпіталі жылі састарэлыя дзядулі, бабулі, даглядалі чыстаты ў касцёле. Ну а калі паміралі яны, то іх хавалі тут на гэтых вось могілках пры касцёле. Ну і гэтыя могілкі тут існуюць з 17 стагоддзя, з таго часу, як паўстаў тут храм. Пры касцёле дзейнічала карчма, а яшчэ пры касцёле была школа. І ў 1777 годзе ў школе навучалася 21 дзіця. Ну, але вось пасля паўстання Кастуся Каліноўска ў 1864 годзе школа тут была закрыта. Справа ў тым, паважанае панства, што вось у 1824 годзе Белагруду у Радзівілаў выкупіў Тадэуш Анджейковіч, а пазней ягоны сын Юліян Анджейковіч Белагруду прадаў Канстанціну Кашыцу. І вось Канстанцін Кашыц у паўстанні Кастуся Каліноўска прыймаў самы актыўны ўдзел, за што і быў сасланы ў Сібір. І вось на могілках тут стаіць драўляная званіца гэтая. Я думаю, што гэтая званіца, можа, стаяла яшчэ і пры Кашыцу Канстанціну. І ў касцёле, магчыма, тут быў зачытаны маніфест паўстанцаў. І пасля гэтага маніфеста на гэтай званіцы паўстанцы білі ў званы. Канстанцін Кашыц быў пісьменнік і кандыдат дыпламатычных навук. Ну і вось, калі ён павярнуўся з Сібіры, то тут быў паставлены такія ўмовы, што вымушаны быў, ну скажем так, добровольна прадаць Белагруду вось расійскаму палкоўніку Дмітрыю Маўрасу, які ўдзельнічаў у задушэнні паўстання Кастуся Каліноўскага. Ну і вось Маўрасам Белагруда належала до 1921 года. Ну а пасля Рыжскай дамовы Белагруда патрапіла на тэрыторыю польскай дзяржавы. Ну і гэтыя ўсе землі сталі ўжо уласнасцю польскай дзяржавы. У 1925 годзе польская дзяржава дала гаспадарку тут у Белагрудзе Амброзію Кастравіцкаму, які быў родны брат Каруся Каганца. Ну вы ж ведаеце, іхні бацька, вось Карль Кастравіцкі, быў удзельнікам паўстання Кастуся Каліноўскага, за што быў высланы ў Сібір. І вось у Сібіры ў 1871 годзе Амброзій Кастравіцкі і нарадзіўся. Ну, пазней Кастравіцкі вярнуліся назад, на радзіму ў Беларусь. І Амброзій Кастравіцкі, так як і ягоны родны брат Карусь Каганец, стаў такім актыўным удзельнікам нацыянальнага беларускага руху. Амброзій Кастравіцкі скончыў Маскоўскі медыцынскі універсітэт, ён быў доктар. Ну і ён вось даваў грошы на выданні на беларускай мове. А ў сакавіку 1917 года Амброзій Кастравіцкі быў старшынёю з'езда нацыянальных беларускіх арганізацый, дзе быў створаны Беларускі нацыянальны камітэт на чале з Раманам Скірмонтам. Амброзій Кастравіцкі быў у шлюбе з Марыяй Багушэўскай, і ў іх нарадзілася 2 дзетак. І вось тут яны сям'ёю жылі, хадзілі да касцёла на набажэнствы. Ну а ў 1937 годзе
Амброзій Кастравіцкі памёр і пахавалі яго тут, у гэтай вёсцы, каля касцёла на могілках. На вялікі жаль, магілы яго я не знайшоў. Ну, а ў 1940 годзе ягоная жонка і дзве дачкі былі рэпрэсаваныя і рэабілітавалі іх толькі ў 1996 годзе. Вось такая, пажана панства, ёсць вёсачка Белагруда на Літчыне. Ну і, дарэчы, гэтая вёска знаходзіцца вось побач з трасай Мінск-Гродна. Так што будзеце ехаць гэтай трасай, будзе вольная хвілінка, загляніце ў Белагруду і пабачыце ўсё самі на свае ўласныя вочы. Поспехаў вам, усё самае найлепшае і да пабачэння!